Отца и Сына и Духа Святого. Першая пятница месяца присвячена Найсвятейшему Серцу Езуса. Сёння мы асаблівым чынам хочам праславіць і ушанаваць Найсвятейшае Серце Езуса, выказаць сваю любоў і падзяку за ўсе ласкі, якія мы атрымалі і атрымаем. Езу, адаруючы Цябе, мы хочам праслаўляць і суцешыць сваё Найсвятейшае Серце дзеля хвалы Тваёй боскай велічы. Мы прагнем скрушаным сэрцам, поўным любові, перапрасіць за нашыя грахі, а таксама за кожнае ўчыненае зло на зямлі, за занядбанне добра, адсутнасць любові, за парушэнне Тваіх запаведзяў. Мы ведаем, што самі не здольныя гэта зрабіць, таму, усведамляючы нашу слабасць і бездапаможнасць, пакорна просім Цябе, Найсвятейшая Панна Марыя, Маці уміласціўлення, просім усіх святых, а таксама нашых заступнікаў і анёлаў-ахоўнікаў, каб былі з намі падчас гэтай адарацыі і падтрымлівалі нас сваім заступніцтвам. Пане Езу, перадусім просім Цябе, спашлі Духа Святога, каб мы ў праўдзе і з пакораю маглі разважаць над Тваёй любоўю да нас, каб мы маглі выказаць нашу любоў да Цябе, Пане, каб усім нашым сэрцам маглі перапрасіць Цябе за свае грахі, за грахі нашых блізкіх і ўсіх людзей. Дух Святы, сыдзі і распалі нашыя сэрцы, каб малітва ішла з іх глыбіні і была прыемнай Найсвятейшаму Сэрцу Езуса Хрыста. Прыйдзі, Дух Святы. Божа, ужо пророк Ісая прызнаваў і называў Цябе Бог таямнічы, Езу Хрыста, і мы, кленчачы перад Табою, узнаем, што Ты Бог жывы, хоць скрыты ў постаці хлеба. Калі Ты жыў на зямлі, Тваё боства было укрыта пад вопраткаю чалавечнасці. У таямніцы шалтара Ты схаваў сваю чалавечнасць у сакраментальных постацях, застаючыся, каб ратаваць нас. А людзі замест удзячнасці зневажалі і абражалі Цябе. Колькі ж за гэты час было знішчана і апаганена святыняў, разбурана алтароў, закатавана святароў і вернікаў, колькі разоў быў зневажаны Найсвятейшы сакрамент. А колькі было святатацкіх святых імшаў і нягодна прынятых святых камуній, колькі разоў мы і іншыя людзі не захоўвалі Божых запаведзяў. Гэтыя грахі і злачынствы, на жаль, не спыніліся і цяпер. Пане Езу, за ўсе знявагі і абразы, нанесеныя Твайму сэрцу, неабходна перапрашаць Цябе ў набажэнствах уміласціўлення. Таму сёння мы сабраліся перад Табою і хочам перапрасіць і праславіць Цябе з любоўю, якая прагне уміласцівіць Тваё Найсвятейшае Сэрца. Хочам разважаць над запаведзямі, атрыманымі ад Бога, каб убачыць наша жыццё у праўдзе, каб перапрасіць за свае грахі, за грахі нашых блізкіх і ўсіх людзей. Прагнем уміласцівіць Тваё Найсвятейшае Сэрца за крыўды, якія яно спазнае з-за нашых грахоў, за грахоў усіх тых, хто не зневажае, рані і Тваё боскае сэрца, поўнае дабрыні і любові. Давайте членам, потом Маринка. Тихо, уключу. Ладно, я яшчэ не пожалуйста. Перапрашэнне Найсвятейшага Сэрца Езуса. Пане Езу Хрыста, мы, што сабраліся ў гэтай святыні, хочам пакланіцца Твайму Найсвятейшаму Сэрцу, поўнаму бязмежнай любові. Усведамляючы сваю няўдзячнасць і зневажанне Тваёй любові, хочам перапрасіць Цябе за нашыя грахі, за грэх бязвер'я, за знішчэнне веры ў сэрцах дзяцей і моладзі, за пагражанне сваімі запаведзямі ў нашым асабістым і грамадскім жыцці, за тое, што хоць і з'яднаныя мы з Табою праз святы хрост
але не імкнуліся, каб усё больш пазнаваць і палюбіць цябе. За знявагу святаў, за неабавязковую працу ў нядзелі і святочныя дні, а таксама за марнаванне часу коштам святой імшы і нягоднае прыманне святой камуніі, за абыякавасць у адносінах да цябе, Езу, прысутным у найсвяцейшым сакраменце. За разбіццё сужанстваў і парушэнне сужанскай вернасці, за забойства ненароджаных дзяцей, за грахі п'янства і амаральнасці, за кожны дрэнны прыклад, які мы далі нашым дзецям і бліжнім. За марнаванне часу, несумленнасцю працы, за ўсялякую недабразычлівасць і абыякавасць да патрэбаў людзей, за ўсё, што супярэчыць тваёй запалядзе любові. За недахоп мужнасці ў вызнаванні цябе і адказнасці за твой касцёл, за тое, што ставілі зямныя каштоўнасці вышэй за цябе, за абыякавасць бацькоў і дарослых, да хрысціянскага выхавання дзяцей і моладзі, за тое, што не хапае нам адвагі сведчыць аб табе заўсёды і ўсюды. Пане, пачуй малітвы нашыя. Молімся, сэрца Езуса, найдастойнейшай любові, у знак нашай удзячнасці і дзеля направы крыўды, нанесенай табе праз нашыя правіны, аддаём табе нашыя сэрцы і абяцаем з ласкі тваёй больш ніколі не абражаць цябе. Просім, умацуй нас у гэтым пастанаўленні. Перапрашэнне за незахаванне і парушэнне Божых запаведзяў. Сёння асабліва хочам перапрасіць за незахаванне і парушэнне Божых запаведзяў. Кленчым перад Табою, Пане Езу Хрысте, даруючы Цябе, прагнем уміласцівіць Тваё найсвяцейшае сэрца, так моцна зняважанае і пакрыўджанае, зраненае абразамі і прыніжэннямі, але поўнае любові і міласэрнасці для ўсіх, хто прагне злагодзіць Божы гнеў. Ахвяруем Табе саміх сябе, усе нашыя малітвы, думкі, учынкі, нашыя радасці і смуткі, прыніжэнні і цярпенні. Ахвяруем Табе таксама пабожныя пачуцці, святыя жаданні, усе святыя імшы і набажэнствы, у якіх удзельнічаем. Ахвяруем Твайму сэрцу, Пане Езу, праслаўленне, падзяку, благаслаўленне і сведчанне любові ўсіх анёлаў і ўсіх святых і благаслаўлёных. Пане Езу, просім, прымі гэтыя ахвяры ў лучнасці з заслугамі Твайго найсвяцейшага сэрца. Прымі іх праз беззаганнае сэрца Тваёй Дзевы Маці. Праз яе беззаганнае сэрца з даверам набліжаемся да Твайго сэрца і просім міласэрнасці і ласкі прабачэння для нас і ўсіх, хто якім-небудзь чынам Цябе абразіў. Пане, змілуйся над намі грэшнікамі, прабач за ўчыненыя грахі, забудь знявагі, якімі мы прычынілі боль Твайму сэрцу. Зрабі нас здольнымі чысцінёю свайго жыцця выправіць ранейшыя правіны, сваёй гарачай любов'ю адказаць на Тваю любоў і пастаяннай вернасцю суцяшаць Тваё найсвяцейшае сэрца. Наш зваўца і валадар, перапрашаючы за нашыя грахі, просім, дапамажы нам пазбавіцца ад прывязанасці да граху, нават лёгкага, і ніколі не абражаць Тваё найсвяцейшае сэрца. Сёння 7-я запаведь. Не крадзі. Найсвяцейшае сэрца Езуса,
Перапрашаем Цябе за прысваенне і незаконнае утрыманне дабротаў бліжняга і нанясенне крыўды бліжняму, якая якім-небудзь чынам датычыць яго дабротаў, і абавязвае нас дзяліцца тым, што маем. Перапрашаем Цябе, Пане, перапрашаем Цябе, Пане. Перапрашаем за наўмыснае прысвоенне знойдзеных ці пазычаных грошаў ці рэчаў, празмернае доўгае іх вяртанне, за пакупку і продаж скрадзеных рэчаў, за набыццё матэрыяльных дабротаў несумленным шляхам, з дапамогаю вымагання, ашуканства, напрыклад, пазыкаў без намеру іх вярнуць, карыстанне уласнасцю працадаўцы ў прыватных мэтах, ліхвярства, якое карыстаецца цяжкім становішчам канкрэтнага чалавека за рознага віду спекуляцыі. Перапрашаем Цябе, Пане Езу. Пане, прабач за дрэнна выкананую працу, за своеасаблівае абагаўленне працы, за ўсе падатковыя злачынствы, за выплату несправядлівых зарплатаў, за пазбаўленне працаўнікоў адпачынку, за ўсе занядбанні па страхаванні. Перапрашаем Цябе, Пане Езу. У хвіліну цішыні перапросім Езуса Хрыста за ўласныя грахі. Усе разам скажам: перапрашаем Цябе, Пане Езу. Перапрашаем Цябе, Пане Езу. Марыя, наша Маці, дапамажы нам больш не парушаць гэтую запаведь і выпрасі для нас ласку шчодрага сэрца, каб мы ахвотна дзяліліся з іншымі тым, што маем. Езу ціхі і пакорны сэрцам, Учини сердце наше до Твоего подобные. А теперь будем молиться таямницы różańca, болезные, na odpuszczenie wszystkich swoich grzechów, za zdrowie, za zgody w rodzinach, za nawrócenie grzeszników do Boga Ojca, za duszy wszyscy cierpiących, za zmarłych z naszych rodzin, z naszej parafii, za chorych z naszych rodzin, z naszej parafii, za papieża, za biskupów, kaplanów, a zwłaszcza za naszego księdza Igora i księdza Kiryla, a także w intencji budowy naszego kościoła, za spokój w naszej ojczyźnie i preкращение wojn во всем мире, особливо на Ukrainie. I podziękować Panu Bogu za wszystkie łaski i dary, które Pan pokazywa nam na codzienne życie. Веру в Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, и в Иисуса Христа, Сына Его Одиного, Пана нашего, який был зачатый от Духа Святого, народился з Девы Марии, замучений при Понтскім Пілаті, укрижований, помер і був похований, зійшов до отхлані, на третій день воскрес померлих, узійшов на небо, сидить праворуч Бога, Отця Всемогутного, оттуль прийде судити живих і померлих. Веру в Духа Святого, святый костел католицкий, верность святым, отпущение грехов, воскрешение тела, житие вечное. Аминь. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего живьем дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, А умосление в нас живой веры, надеи и милости. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Тыми женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. А вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Тыми женщинами,
и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословленная Тыми женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Хвала Отцу и Сыну, и Духу Святому. О, Мария, без греху першородного зачатая, о мой Езу, таємниця першая болесная, молитва Иисуса у саде оливным. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Тыми женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Тыми женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Тыми женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Тыми женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Тыми женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Тыми женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Тыми женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Тыми женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Тыми женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Тыми женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария,
Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. О Мария, без граху першородного зачатая. О мой Езу, Проляди, я знаю. И да помажи осадки воды, кому найбольш потребна твоя милосердность. Таямница другая, болесное бичевание Иисуса. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. хлеба нашего, что дневного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводи нас из покусы, а избав нас от злого. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Як была справедливу теперь и завсюди, и на веки вечные. Аминь. О Мария, без граху першородного зачатая. Молись за нас, кто в Тебе порятунку шукає. О мой Езу, Пробач нам грехи наши, заховай нас от огня пекельного,
дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна твоя милосердность. Таямница третья болесная, укоронование Иисуса тернем. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в велину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в велину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Божия, молись за нас грешных, теперь и в велину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в велину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в велину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в велину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в велину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в велину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в велину смерти нашей. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як была спрад веку, теперь и заўсёды, и на веки вечные. Аминь. О Мария, без граху першародного зачатая, молися за нас, кто у Тебе поратунку шукает. О мой Езу, пробач нам грехи наши, захавай нас от огню пекельного, провяди все души на небо, І дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твоя милосердность. Таямница четвертая, болесная, Иисус несе крыш на гору Кальварийскую. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, а избавь нас
Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, Молися за нас, грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, Молися за нас, грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, Як была спрадвеку, теперь и заусёды, и на веки вечные. Аминь. О Мария, без греху першородного зачатая, молися за нас, кто у Тебе порятунку шукає. О мой Єсу, пробач нам грехи наши, заховай нас от огню пекельного, проведи все души на небо, И да поможи особливо тим, кому наибольш потребна Твоя милосердность. Таємниця болесная, укрыжование и смерть Иисуса. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. хлеба нашего студенного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, а избав нас от злого. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты помеж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты помеж женщинами,
и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, Як была пред веку, теперь и заусёды, и на веки вечные. Аминь. О Мария, без греху пешеродная зачатая, Молись за нас, кто тебе пороту душу пара. о мой Иезу, Пробачь нам грехи наши, заховай нас от теперь, доведи все души на небо. И да поможи, особливо ты, Ну, подвинься. кому наибольш потребна твоя милосердие. Помолимся літання до Найсвятейшого серця Єзуса. Кір'я елейсон. Христе, почуй нас. Ойче з неба Божа. Сыне Откупитель свету Божа. Змилуйся над нами, Духу Святый Божа. змилуйся над нами, Святая Тройца Одине Божа. змилуйся над нами, Серце Єзуса, Сина і Царства Предвечного. змилуйся над нами, Серце Єзуса, во улоні Деви Маті Духом Святим створене. змилуйся над нами, Серце Єзуса, со Словом Божим істотно з'єднане. змилуйся над нами, Серце Єзуса, безмежної величі. змилуйся над нами, Серце Єзуса, святиня Бога. Серце Єзуса, щаліба найвищейшого. Серце Єзуса, домі Божий і брама неба. Серце Єзуса, полымнеючее вогнище милости.
Сердце Иисуса, справедливости и любови скарбница. Сердце Иисуса, добрыни и любови полное. Сердце Иисуса, усих цноту глубиня бездонная. Смилуйся над нами. Сердце Иисуса, усялякой хвалы наидостойнейшее. Смилуйся над нами. Сердце Иисуса, володар изъеднання усіх серців. Смилуйся над нами. Серце Иисуса, у яким усе скарби мудрості і умілості. Смилуйся над нами. Серце Иисуса, у яким уся повнота божства. Смилуйся над нами. Серце Иисуса, уподобання Айця Небесного. Смилуйся над нами. Серце Иисуса, з повноти якого ми всі отримали. Смилуйся над нами. Серце Иисуса, прага від вічних вишинів. Смилуйся над нами. Серце Иисуса, терпливое и великой милосердности. Смилуйся над нами. Серце Иисуса, щодре для всіх, хто до Тебе звертається. Смилуйся над нами. Серце Иисуса, криниця життя і святості. Смилуйся над нами. Серце Иисуса, умилостивлення за грехи наші. Смилуйся над нами. Серце Иисуса, наповнене зневагами. Смилуйся над нами. Серце Иисуса, злочинствами нашими змучене. Смилуйся над нами. Серце Иисуса, послухняное ажно до смерти. Серце Иисуса, дидой пробитое. Серце Иисуса, криниця усялякого сутяшення. Смилуйся над нами. Серце Иисуса, життя і воскрешення наше. Смилуйся над нами. Серце Иисуса, супокой і поєднання наше. Смилуйся над нами. Серце Иисуса, живая охвяра за грехи наші. Смилуйся над нами. Серце Иисуса, збавлення тих, хто на Тебе сподяється. Смилуйся над нами. Серце Иисуса, надія тих, хто в Тебе помирає. Смилуйся над нами. Серце Иисуса, радость усіх святих. Смилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу. Даруй нам, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу. Вислухай нас, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу. Змилуйся над нами. Єзу тихий, покорний серцем. Учини сердце наше до Твоего подобными. Молимся, усемогутний вечний Боже, глянь на серце наймилейшого Сина Свого, на хвалу і ахвяру, яку Він складає Тебе за нас грешних. Змилуйся над тими, хто просить Твоєї милосердності, і даруй їм у ім'я Сина Свого Єсуса Христа, який з Тобою живе і володарить на віки вічні. Аминь. Присвячення роду людського найсвятейшому серцю Єсуса. О Єзу наймилейший, откупитель роду людського, глянь на тих, хто покорно схиляється до подножа Твоего алтара. Ми Твоя. Твоя власність і Тебе належать очам. Сьогодні кожен з нас щиро віддається найсвятейшому серцю Твоєму, як ще Бог з'єднатися з Тобою. Многие зусім не ведают Тебе, многие отвернулись от Тебе, погорджаючи заповедями Твоими. Змилуйся над одними и другими, у Єзу найласкавейший, и протули усіх до святого серця Своего. Владаром будь нам, о Єзу, не только верникам, які ніколи не отступились от Тебе, але й синам марнотравним, які Тебе покинули. Жей, как як найхудшей, вернулися яны у бацькоўскі дом і не згінули ад нястачы і голаду. Будь владаром для тих, хто помилково ці праз нязгоду одлучився від Тебе. Приведи їх до пристанку правди і единства віри, каб хутко настала одна овчарня і один пастир, а дари костел Твой безпечною свободою. Дай усім народам супокой і згоду, учини, каб на всій землі
Ад краю до краю один узносився голос. Хвала Божому серцу, праз якое прийшло для нас збавлення. Йому хвала і пошана навіки. Амен. У Твоїм серці шукаємо ми порятунку, Єзу, воск і збавця. Не гляді на грехи наші, Пане святий, аля до всіляких злих пригодів вибавляй нас завсюди. Боже ласкавий і літостивий, о Єзу, о добрий Єзу, милосердний наш збавця, воский посредник, одиний наш оборонця. У Твоїм серці май ласку обмить нас, до Твоего сердца май ласку притулить нас, у Твоим сердце май ласку заховать нас навеки. Милосердный наш збавця, воский посредник, у Тебе одиный наш порятунок. Пане, выслухай молитвы наши, А волання наше не до Тебе вшиде. благословим Пану, Богу хвала, а душа верная, змати. Шесть милосердя Боже, нехот пошиваем. в покої вічним. Ён шоў спякотны дзень па пылу камянёў. Ён мог усіх любіць, усім прабачыць. Ён з мытнікамі еў і ворагаў любіў. Схіляўся над людзьмі, якія плачуць. Настаўнік, вожжа дорогою крочить мушу, так як ти, наставник. Навокал люди і любіть їх треба, так як ти, наставник. Як тяжко взячу життя жар на плечі, так як ти, наставник. Знясу усё, калі са мной заўсёды будзеш ты. Прыняў ён грошу давы і грэшніцы слязу. Ён сім дарыў любоў і прабачэнне. З'явіў нам тварайца, шлях в неба показал, и на Иордане сам принял хрещение. Наставник, вожжа дорогою крочить мушу, так як ти, наставник. Навокал люди і любіть їх треба, так як ти, наставник. Як тяжко взячу життя на плечі, так як ти, наставник. Знясу усё, калі са мной заўсёды будзеш ты. Ідзеш за ім услед па пылу камяню. Ён вучыць усіх любіць, усім прабачыць і з мытнікамі быць. І ворагаў любіць, схіляцца над людзьмі, якія плачуць. Наставник, вожжа дорогою крочить мушу, так як ти, наставник. Навокал люди і любіть їх треба, так як ти.
ти наставник, як тяжко взячу життя на плечі, так як ти наставник. Знесу усё, коли со мной заутё, и будешь ты наставник. Божа дорогою крочи, мушу так, як ти наставник. Навокал люди і любить їх треба, так як ти наставник. Як тяжко взячу життя на плечі, так як ти наставник. Знесу усё, коли со мной завсёды будешь ты. Буде зараз молитва крижового шляху.
Я прочитаю уступные молитвы, приду на заканчэнне. Я буду спавядаць у гэты час, хто жадае паспавядацца, будзе мець магчымасць паспавядацца. У імя Отца і Сына і Духа Святого. Амен. Пан з вами. Ідучы стацыямі крыжовага шляху, мы імкнемся знайсці адказ на пытанне, як жыць Евангеллем у свеце паганства. Народ жыдоўскі выдаў Хрыста ў рукі паганаў, і ён застаецца ў гэтых руках ад прэторыі Пілата ажно да смерці. Які за нас цярпеў ад ранаў, Стацыя першая. Пан Езус перад Пілатам. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысте. Свет несправядлівых прысудаў, свет бязвіннай смерці. Побач з намі паміраюць тысячы людзей, некаторыя з іх ні ў чым не вінаватыя. Яны церпяць крыўду ад тых, хто іх знішчае. Як жа жыць? Як выцерпець? І як паміраць? Пане, прымаючы прысуд Пілата без бунту, з годнасцю, Ты гаворыш нам, што перад несправядлівымі прысудамі мы павінны заняць падобную пазіцыю. Мы павінны толькі памятаць, што існуе Божы трыбунал справядлівасці. Ён, як суд апеляцыйны, выявіць усе неправільныя прысуды. Дай нам, Пане, ласку памятаць пра Твой суд, калі нас пакрыўдзяць суды гэтага свету. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, прийти владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши. Які за нас цярпеў ад ранаў, Езу Хрысте, змилуйся над нами. Стацыя другая. Пан Езус прымае крыж. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысте. У Твоих руках, Пане, крыж, прилада покорности. Тут, на землі, Тебе называли шаленцем. Першы святар Каяфа бачыў у Табе блюзнера, а Пілат злачынцу. Ты ідзеш як злачынца, якому вынесены прысуд смерці. Пане, як жа жыць у свеце, у якім існуе такая вялікая знявага, такая цяжкая пакорнасць? Мы павінны пагадзіцца з тым, што і нашы імёны гэты свет можа прызнаць ганебнымі. Толькі б было гэта з прычыны Твайго імені. Ніколі не трэба здзіўляцца, калі людзі нас высмейваюць, зневажаюць, кідаюць нам услед праклёны. Навучы нас, Езу, спакою ў тыя хвіліны, калі нас зневажаюць. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою.
які за нас цярпеў ад ранаў. Езу Христе, змілуйся над нами. Стацыя 3. Пан Езус падае на зямлю. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Момант слабасці. Ты ўпаў, Езу, на вуліцы, а тут нельга адпачываць. У свеце слабы чалавек становіцца перашкодаю. Сын Бога, які падзяляе лёс слабога чалавека, становіцца перашкодаю на дарогах гэтага свету, тым больш, што ідзе з крыжам. Гэта вельмі нязручны багаж. Свет не любіць такога відовішча. Устаеш, Езу, і з цяжкасцю ідзеш далей. Як жыць Евангеліем у свеце, у якім няма месца для слабых людзей? Пане, з Табою мы павінны навучыцца падаць і з Табою ўставаць, каб не перашкаджаць уладарам гэтага свету. Навучы нас, Езу, авалодаць гэтым складаным навыкам. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрад веку Цябе і заўсёды, і на векі вечныя. Амінь. Які за нас цярпеў ад ранаў, Езу Христе, змілуйся над нами. Стацыя 4. Христус сустракае маці. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Рвецца сэрца Твоё, Езу, і сэрца Твоей маці, маці, якая так Цябе любіць. Лязо зла ў гэтым свеце вельмі балюча разразае усялякія сямейныя повязі. Яно прыводзіць да разводаў, калатнечы, распусты, абыякавасці, адсутнасці любові ў сем'ях. Як жыць Евангеліем у свеце, дзе столькі сем'яў паранена маральным злом, дзе столькі разведзеных, церпячых сем'яў? Пане Езу, навучы нас прымаць з Табою і з Тваёю маці несправядлівае цярпенне, як збавеннае. З Табою, Пане, усялякае цярпенне, справядлівае і несправядлівае, набывае свой збаўчы сэнс. Вітай, Марыя, поўная ласкі. Які за нас цярпеў ад ранаў, Езу Христе, змілуйся над нами. Стацыя 5. Сымон Кірынеец дапамагае Христу несці крыж. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Сымон робіць дабро неахвотна, дапамагае, бо змушаны. Пане, які прымаеш дапамогу ад Сымона, навучы нас, як бескарысліва жыць Евангеліем з людзьмі карысталюбнымі, як з імі супрацоўнічаць. Ты сказаў калісьці, хто не супраць вас, той з вамі.
Сымон не быў супраць цябе, ён паступова ўзрастаў. Гэта кандыдат у твае вучні, а яго сыны будуць у Іерусалімскай супольнасці тваіх вучняў. Пры гэтай стацыі вучыш нас, Пане, што той, хто сёння робіць дабро пад прымусам, заўтра ўжо можа здолее рабіць яго бескарысліва, з радасцю, у духу Евангелля. Навучы нас, Пане, супрацоўнічаць з людзьмі, у якіх добрае сэрца, але якія яшчэ не разумеюць Евангелля. Яны яшчэ карысталюбныя, і ім патрэбна шмат часу, каб дарасці да бескарыслівай любові. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, який за нас терпів од рана, Єзу Христе, змилуйся над нами. Стация 6. Вероника вытирает твар Христу. Кланяемся Тебе, Пане Єзу Христе. Пане Єзу, на крыжовым шляху Ты знаходзішся ў руках злых людзей, якія Цябе прыніжаюць, раняць, прычыняюць невыносны боль. Але побач на гэтым жа шляху ёсць рукі добрыя, рукі жонкі Пілата, якая хацела ўратаваць Цябе, святыя рукі Тваёй маці, моцныя рукі Сымона, далікатныя рукі Веранікі, бездапаможныя рукі жанчын, якія плачуць, прыбітыя рукі злачынца, які навярнуўся, рукі Юзафа з Арыматэі, Нікадэма, рукі Твайго вучня Яна і Тваёй вучаніцы Марыі Магдалены. Гэтых добрых рук шмат. Навучы нас, Пане, знаходзіць дабро ў свеце зла. Навучы нас вялікай мудрасці жыцця, якая заключаецца ў сцвярджэнні, што толькі добрыя людзі змяняюць свет. Твой крыжовы шлях працягваецца ўжо 20 стагоддзяў, і колькасць добрых рук на гэтым шляху вымяраецца мільёнамі. Злыя рукі не змогуць знішчыць дабро. Дабро мацнейшае за зло, хоць іншы раз яно здаецца бездапаможным. Вітай, Марыя, поўная ласкі. Які за нас терпів од рана, Єзу Христе, змилуйся над нами. Стація 7. Пан Єзус падає другий раз. Кланяємося Тебе, Пане Єзу Христе. Ты знясілены дашчэнту, наш Пан і Збаўца, але адпачынку няма. Пане, будзе ўсё цяжэй і цяжэй, да вяршынь яшчэ дзесяткі метраў, а на самой вяршыні Цябе чакаюць яшчэ большыя пакуты. Зло гэтага свету любіць змучыць чалавека,
бо тады да яго лягчэй падступіцца. Пане, як жыць Евангеліем у гадзіны вялікай стомы, калі няма ніводнага шанса на аднаўленне сіл? Як захаваць вернасць Богу Айцу тады, калі чалавек зусім знясілены? Ты адказваеш: калі выконваем волю Айца Нябеснага, то сіл хопіць ажно да апошняй хвіліны. Навучы нас, Пане, у змучанасці разлічваць на Тваю ласку, на Тваю падтрымку. Навучы нас перамагаць зло нават тады, калі сілы нашы вычарпаныя да рэшты. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, царство Твое, будь воля Твоя, как в небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Який за нас терпів од рана, Єзу Христе, змилуйся над нами. Стацыя 8. Христос суцяшае єрусалемскіх жанчын. Кланяемся Табе, Пане Єзу Христе. Слёзы спачування падаюць на Єрусалемскую вуліцу. Плачуць над Табою, Єзу, бо бачаць, як цяжка жыць Евангеліем у нялюдскім свеце. Ты, Пане, заўважаеш гэтыя слёзы бездапаможнасці. Гэта яны сталі прычынай для Твайго звароту да жанчын. Не плачце па мне, плачце па сабе і па дзецях вашых. Гэта навука для ўсіх маці. Калі зло перамагае нас, патрэбны слёзы жалю. Пасля граху можна жыць евангельным толькі са слязьмі на вачах, са слязьмі жалю. Трэба таксама, не зважаючы на ўласныя пакуты, бачыць і іншых церпячых. Не толькі тых, хто зносіць фізічныя цярпенні, але і тых, хто паранены і скалечаны духоўна. Навучы нас, Пане, заклікаць грэшнікаў да навяртання. Навучы маліцца за іх, каб яны ўмелі перапрасіць Цябе і шчыра раскаяцца. Вітай, Марыя, поўная ласкі. Які за нас терпів од рана, Єзу Христе, змилуйся над нами. Стацыя 9. Пан Єзус падае 3 раз. Кланяемся Табе, Пане Єзу Христе. Пане, Ты быў святым, грэх ніколі не меў да Цябе доступу. Ты прыняў цярпенні за нас. Айцец справядліва ўсклаў на Цябе ўсе нашыя грахі, бо такія вынікі братэрства. Брат гатовы цярпець за брата, якога любіць. Гэтага свет не разумее. Калі ў ім з'яўляецца цярпенне, то свет ахвотна скідвае яго на іншых.
Пане Езу, навучы нас прымаць цярпенне як частку Твайго цярпення, каб мы такім чынам маглі хоць крышку зрабіць Табе палёгку. Хочам дапамагчы Табе несці крыж, які ёсць вынікам грахоў нашых і нашых бліжніх. Навучы нас прымаць цярпенне як кампенсаванне за грахі. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Які за нас цярпеў ад рана, Езу Христе, змилуйся над нами. Стацыя 10. З Пана Езуса здзіраюць адзенне. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Бачыш, Пане, які гэты свет. Ён пазбавіў Цябе ўсяго, нават адзення. Ты стаіш аголены і пакорны. Як жыць у такім свеце Евангеллем? Бываюць сітуацыі, калі трэба ўмець аддаць усё, што належыць гэтаму свету. Трэба ўмець жыць у вялікім убостве. Нельга толькі губляць годнасці дзіцяці Божага. Свет забярэ ўсё, што яму належыць, а адзенне належыць свету. Ты сказаў некалі, што князь гэтага свету не мае нічога ў Табе, але забраў у Цябе ўсё, што было ягонае. Пане, дапамажы нам быць гатовымі страціць усё, захоўваючы годнасць дзяцей Божых. Не дазволь нам страціць асвячальную Божую ласку. Отче наш, который есть в небе, які за нас цярпеў ад рана, Езу Христе, змилуйся над нами. Стацыя 11. Пан Езус прыбіты да крыжа. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Цяжка, Пане, глядзець на тое, што з Табой робіць. Тое, як Ты збаўляеш свет, вельмі ўражвае. Свет выкарыстоўвае свае рукі, каб знішчыць Твае, каб яны не маглі больш аздараўляць, раздаваць хлеб, благаслаўляць. Згадзіцца на знішчэнне рук, якія чыняць дабро, вельмі цяжка. Аднак нельга зрабіць нерухомым Евангелле, абмежаваць свабоду яго дзеяння. Нават тады, калі рукі людзей, якія жывуць Евангеллем, будуць прыбіты да крыжа, гэтыя людзі і надалей будуць раздаваць дары ўсім, нават тым, хто іх знішчае. Навучы нас, Пане, захоўваць спакой, калі зло абмяжуе нашыя магчымасці чыніць дабро. Дазволь памятаць, што нават тады, калі мы будзем зусім пазбаўлены руху, мы можам ахвяраваць свае цярпенні за тых, хто нас ненавідзіць.
Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobą. Jaki za nas cierpiał od rana, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 12. Pan Jezus, помирая на крыжи. Кланяемся Тебе, Пане Jezu Chryste. Гадзіна Тваёй смерці, Пане, супадае па часе са смерцю Тваіх спадарожнікаў на крыжовай дарозе, злачынцаў. Супадае таксама з момантам смерці Твайго вучня Юды. Як жа адрозніваецца гэтая смерць? Твая смерць святая. Смерць злачынца, які навярнуўся, шчаслівая. Драматычная, яго сябра, які аж да апошняга моманту не адкрыў сэрца на ласку Божую. Ён паміраў побач з валадаром, Сынам Божым, і не выкарыстаў гэтай нагоды, не паверыў. Трагічнай была смерць Юды, які зняверыўся, паддаўся адчаю, скончыў жыццё самагубствам. Гэта 3 ступені да пекла: сумненне, адчай, самагубства. Такую спустошанасць нясе свет, знішчаючы святых і грэшнікаў. Навучы нас, Пане, глядзець Тваімі вачыма на справядлівыя і несправядлівыя смяротныя прысуды. Навучы нас годна жыць і годна паміраць у гэтым свеце. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Який за нас терпів од рана, Єсу Христе, змилуйся над нами. Стація 13. Пан Єзус зняти з крижа. Кланяємся Тебе, Пане Єзу Христе. Вось што засталося ад справядлівага чалавека на гэтым свеце. Цяпер ён ужо не нясе пагрозы, таму свет аддае яго, знішчанага, у рукі родных. Свет лічыць, што цяпер ужо можна спаць бяспечна. Твае вусны, Пане, ужо не прамовяць, Твае вочы не зірнуць з дакорам, Твае рукі не навядуць ужо парадку ў святыні. Так думае свет, але на самой справе ўсё інакш. Знішчаны праведнік становіцца небяспечным менавіта пасля смерці. Каштоўнасці, якія ён абараняў, праз яго смерць набіраюць моцы сведчання і пераконваюць іншых. Зерне памерла і пачынае прыносіць шчодры плён. Навучы нас, Пане, цаніць сэнс ахвяры, якая перамагае свет. Навучы нас, наследуючы Цябе, мужна пераносіць няўдачы, каб разам з Табою перамагаць. Отче наш, который есть в небе,
який за нас терпів од рана. Єзу Христе, змилуйся над нами. Стація 14. Пана Єзуса кладуть у гробницю. Кланяємося Тобі, Пане Єзу Христе. Перебуваючи на землі, Ти вчив нас, Пане, як годно жити, як терпіти, як помирати, як жити Євангелієм у поганському світі. Тепер Ти вчиш нас, як у духу Євангелія чекати у могилі хвалебного з мертвих повстання. Свет сягає тільки до могили, а євангельський шлях веде праз могилу до дому Айца. Пане Єзу, будь нашим проводником у праці, у відпочинку, у забавах, а так само у терпенні і у годину смерті. Будь нашим проводником, коли ми сидим у могилу, і будь нашим проводником, коли ми увойдем у дом Айца Небесного. Возьмемся ж за Твою руку, руку воскреслого Пана. Не будем отпускать ее ни на момент, бо только с Тобою можно жить Евангелием у гэтым свете. Дякуем Тебе, Пане, за Твои словы. Верьте, я перемог свет. Хвала Отцу и Сыну, и Духу Святому. Який за нас терпів од рана, Єзу Христе, змилуйся. Тут нема, только про отпуск помолиться. Каб атрымаць адпуст, помолимся в интенции святого Отца. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое. Будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Тыми женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Пан з вами, нехай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в упокое Христа.
У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. Інтенція гэтай святой мшы молімся за памерлага Юзафа Бандаровича, Ванду, Ядвигу і Вацлава. В наших молитвах успомним таксама памерлых Пашкавец, Полицевич Михаила, Анна, Станислав, Данута, Тадеуш, Александр, Владимир и Сахар Александр. Перапросим Бога за наши грехи, каб мы с чистым сердцем могли сложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу и вам, братья и сестры. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую заўсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, а Пана Бога наш. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся, милосердный Ойче, Ты нам, слабым людям, даешь потребную допомогу. Учини просим, каб з радостью приняли мы ласку одновлення и свідчили об ёй життям побожним праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання книги мудрості Соломона. Помилково мяркуючи, безбожники казали самі собі: «Зробім пастку на справедливого, бо ён безкорисний для нас і противиться нашим учинкам, докарає нас у грехах супроть закону і винуватить нас у грехах супроть нашого виховання. Обвящає, нібито ён ведає Бога і називає себе дитем Пана. І он став для нас докором думок наших, нам тяжко нават глядзець на яго, бо жыццё яго не падобнае да жыцця іншых, і шляхі яго адрозніваюцца. Ён прызнаў нас чымсьці фальшывым, ён ухіляецца ад шляхоў нашых, як ад нячыстага. Шчаслівым называе канец справядлівых і хваліцца, што Бог ягоны айцец. Пабачым, ці праўдзівыя словы ягоныя, і праверым, што будзе пры сконе ягоным. Бо калі справядлівы, Сын Божы, то Бог абароніць яго і вырве яго з рукі праціўнікаў. Праверым яго знявагаю і мукаю, каб пазнаць яго лагоднасць і выпрабаваць яго цярплівасць. Асудзім яго на ганебную смерць, бо, як ён кажа, паклапоцяцца аб ім. Так яны меркавалі і памыліліся, бо іхняя зласлівасць засляпіла іх. Яны не пазналі таямніц Божых, не спадзяваліся на адплату за святасць і не думалі пра ўзнагароду для беззаганных душаў. Гэта Слова Божае. Блізкі Пан да тых, чыё сэрца змучана, близкий Пан до тых, чье сердце смучано, обличчя Пана супроть тых, хто чинить зло, каб пам'ять про їх стерці землі. Яны кличуть, і Пан чує, і ад усіх бедаў їх вибавляє. Близкий Пан до тых, чье сердце смучано, близкий Пан до тых, чье сердце смучано, и зламаных духом ён збавляє.
шмат няшчасця у праведнага, але ад усіх яго ратуе Пан. Блізкі Пан да тых, сэрца змучана, Ён сцеражэ ўсе ягоныя косці, і ніводная з іх не зламаецца. Пан выбаўляе душы слугаў сваіх, і кожны, хто на яго спадзяецца, не будзе пакараны. Блізкі Пан да тых, чыё сэрца змучана. Хвала Табе, Слово Божие, хвала Табе, Слово Божие. Не хлебом одним будзе жыць чалавек, але кожным словом, што выходзіць з вуснаў Божых. Хвала Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Яна. Хвала Табе, Пане. У той час Езус хадзіў па Галілеі. Ён не хацеў хадзіць па Юдэі, бо юдэі намагаліся забіць яго. Набліжалася юдэйскае свята шатроў. Калі браты ягоныя пайшлі на свята, тады і ён пайшоў. Аднак не адкрыта, а як бы патаемна. Некаторыя з жыхароў Иерусалима казалі: ці не той гэта, якога шукаюць, каб забіць? І вось ён гаворыць адкрыта, і нічога не кажуць яму. Можа, кіраўнікі на самой справе пераканаліся, што ён Месія? Але мы ведаем ад яго, адкуль ён. А калі прыйдзе Месія, то ніхто не будзе ведаць, адкуль ён. Тады Езус, які навучаў у святыні, усклікнуў, кажучы: і мяне ведаеце, і ведаеце, адкуль я. Але я прыйшоў не сам ад сябе. І праўдзівы той, хто паслаў мяне, якога вы не ведаеце. Я ведаю яго, бо я ад яго, і ён паслаў мяне. І намагаліся схапіць яго, але ніхто не ўсклаў на яго рукі, бо яшчэ не настаў ягоны час. Гэта слова Пана. Хэце, калі ласка, на хвіліну. Свята шатроў юдэйскае, што такое, як у нас называецца, кучкі. Чулі такое? Заўсёды як пахаладае, кучкі. Свята шатроў, гэта кучкі называецца, каб ведалі, да. Мы бачым, што Христос жыў у той традыцыі, але пытанне хацелася б ім трошачкі насвятліць адно такое цікавае. Перад Евангеліем быў такі спеў: хвала Табе, Слово Божие, а потом не хлебом адным будзе жыць чалавек, але кожным словом, што выходзіць з вуснаў Божых. У гэтым сказе заключана ўся праўда пра чалавечае жыццё. Не толькі мы павінны намагацца матэрыяльна і хлеба штодзённага дабываць, але памятаць пра Божыя справы, але памятаць пра Божае Слова. Як бы мяшаць сваю штодзённасць з Богам, тады у нас атрымоўваецца чалавек, які мае не толькі цела, але і душу. То есть мы бачым, што хлеб штодзённы больш патрэбны для цела, але хлеб духоўны больш для душы. Але мы ведаем, калі гэты духоўны хлеб, бо ён важнейшы, хлеб духоўны, бо ён дае чалавеку жыццё, дае магчымасць, Дух Божы ажыўляе нас. Мы помнім, як Пан Бог стварыў чалавека, ён зразу стварыў цела, потом удыхнуў
духа свайго, і цела жыць пачало. Вось тут такое пытанне. Мы павінны зразумець, што каб мы жылі у гэтым свеце, мы павінны быць з'яднаныя з Богом. Можам сказаць, дык мы і так жывём, не будучы з'яднаныя з Богом. Міма волі чалавек з'яднаны з Богом, поэтому ён жыве. Стоіць толькі Богу адняць вось гэтага духа, чалавек памірае. Цела чалавека памірае, ні на што яно, як кажуць, не здатнае, толькі яго закапаць у землю, з зямлі узятае і ў зямлю вяртаецца. То есть бачым Божая такая Божая інтэрвенцыя ў жыццё чалавека. І таксама, калі мы глядзім на паводзіны Хрыста, ён прыходзіць у святыню, як усе пашоў, як яго браты, то есть апосталы пашлі, усе яго сваякі, ён прыходзіць у святыню, каб быць, ён там прапаведуе. Бачым, юдэі бачаць, спатыкаюць, гавораць, нешта незразумелае. Дзе власць, як кажуць, чаму яны нічога не робяць, ён жа тут ходзіць, а яны яго намагаліся схапіць, было столькі было такіх заклікаў у гэтым накірунку, але адказ дае апошні сказ сённяшняга урыўка евангелічнага, бо яшчэ не настаў ягоны час. Бо яшчэ не настаў ягоны час. А хто гаспадар часу? Гаспадар часу Бог, дарагія браты і сёстры. Гэта мы павінны зразумець вельмі моцна. Не настаў час, бо гаспадар часу Бог. Мы жывём у часу. І ўсё робіцца ў той час Богу угодным. Не так, як мы, людзі, хочам. Мы гаворым, што вось мы можам кіраваць гісторыю, мы можам часамі палохаюць чалавека, зараз вось наступіць гэта, зараз наступіць гэта, зараз наступіць гэта. Час наступіць, час будзе дадзены Богам. Калі што павінна наступіць для чалавецтва, для Божага стварэння. Нас могуць палохаць усім, чым могуць, але час наступіць тады, калі наступіць. Будуць палохаць нас, як Христос сказаў, і войнамі, і будуць гаварыць, што вось я тут, я там, але прыйдзе час і ўбачыце ўсё. Вы не бойцеся, падыміце головы ваши, вы павінны верыць, вы павінны быць верныя Богу, верныя Езусу Христу. Як час Садомі і Гаморы наступіў, як час патопу наступіў, прыйшоў той час, бачым, і Ной рыхтаваўся, каб вось гэта, і людзі бачылі, што гэтую падрыхтоўку, і бачылі, мелі магчымасць, як кажуць, не толькі пакаяцца, бо Ной не рабіў, напрыклад, несці патаемна свой карабль, гэты, ён быў вельмі вялікі, усе бачылі гэта, то есть мог чалавек задумацца, таксама, як і касцёл, у нас вельмі вялікі касцёл, усе бачуць і могуць задумацца, да? Вось, мне спадабалася прыклад нашага ксяндза-рэкалекцыяніста айца Віталія, як ён гаварыў, Езус у табернакуле, як было бачанне вось гэтай містычкі, як бы сядзіць на такім троне і чакае з вялікай любоўю, чакае на чалавека, які хоча з ім паразмаўляць, хоча прыйсці, хоча паразмаўляць. Вы памятаеце, як прыйшоў тата аднаго чалавека, за якога ён маліўся, за свайго сына, які патрафіў потом у аварыю, вось гэтая малітва, вось гэтая размова выслуханая, просьба збавіла, што гэты чалавек застаўся жыў. Памятаеце гэтую хвіліну, што Езус чакае кожнага з нас. І, дарагія браты і сёстры, мы сёння маліліся ў Жацерава, гэтую малітву, такую прыгожую малітву гадзіна міласэрнасці, а з 3 гадзіне аж так замаліліся да 5, толькі павыходзілі з капліцы. Я говорю, якая ласка Божая нават для той вёскі, якая Божая ласка для нас, для столбцаў, што вось тут есть найсвяцейшы сакрамент, сярод нас жыве Езус Христус, не толькі духоўна ў Слове Божым, але таксама матэрыяльна прабывае. І мы бачым, ён матэрыяльна прабывае ўжо ў святыні, не так, каплічка, там было нешта, але святыня, дзе алтар кансекраваны. Гэта вельмі важна, я заўсёды падкрэсліваю кансекрацыю алтара. Алтар гэта кансекраваны алтар, на ім складаецца найсвяцейшая ахвяра,
І як мусульмане схіляюць голову на Мекку гледзячы, так і ўсе католікі ў стоўбцах, як выходзяць, як дзе бачаць, дзе ў сторону касцёла павінны звяртацца, як выйшлі з дома і сказаць: «Нехай будзе пахвалёны найсвяцейшы сакрамент цяпер і заўсёды і на векі вечны. Амен». Ось, поэтому костел высокий, как вы бачили, нас тут радость, он далеко видать, понимаете, из-за озера видать, из-за путев видать, и там видать, а мальчик со всех боков видать костел, ну еще за домами особо за великими не видать, как выйдя с дома, але ведают, в каким кирунку. Мусульмане добро ведают, где Мекка, поэтому мы должны добро ведать, что як я выхожу костел вот там, и я повинен сказать: «Нехай будзе праслаўлёны, пахвалёны найсвяцейшы сакрамент, цяпер і заўсёды на векі вечны». Бо ён тут ёсць, ён жывы і праўдзівы. Заўсёды, калі праходзім касцёл, дзе ёсць найсвяцейшы сакрамент, мы павінны гэта ўчыніць. Это Божая ласка для нас, бо Христос прабывае з намі. Бо Христос прабывае з намі. Поэтому для нас вельмі важна, бачым, ён у святыню прыйшоў, час яго не наступіў, але ён быў сярод гэтых людзей, так ён у сваей святыню прыйшоў, і яго час цяпер, час яго наступіў ужо, час Езуса Христа, але мы шукаем нашага часу, мы аддаём яму гэту хвілінку яму гэтага часу, каб мы мелі час. Да? Мы дзелімся з Христом нашым часам, каб Христос даў нам час. Бо калі мы не дзелімся сваім часам, мы не будзем мець ні на што часу. А ў вечнасці ўвогуле страцім свядомасць без Христа. Гэта вельмі трагічна будзе. Поэтому нехай сёння Христос дапаможа нам, тым, хто прыходзіць, тым, хто чуе. А там чуюць? Не чуюць. О, чуюць там, сколькі там чалавек, можа 50 яшчэ. Слухае нас, можа дзе хтось дзе здалёка хацеў паўдзельнічаць у дароге, у крыжовым шляху. Поэтому стараемся скарыстацца з гэты час, час пакаяння, час паяднання, час збліжэння з Христом. Гэта час збліжэння з Христом, час лепшага разумення Христа, час, калі мы можам падысці бліжэй да Христа, бо гэта час вялікага посту, час пакаяння. Гэта час, калі мы можам прыблізіцца да Христа. І гэта Божая ласка для кожнага з нас. І няхай гэтая Божая ласка паселіцца ў нас і заўсёды прабывае у нас, у нашых сем'ях, у нашай штодзённасці. Амен. З верою ў Божае Слово ўзнесём да нашага Айца ў небе супольныя малітвы. Ты читаешь, да, давай, читай. Молімся, святий костьол, каб у ім завсёды зяла святасць яго заснавальніка Езуса Христа. Цябе просім. Молімся за кансакраваных асобаў, каб яны былі верныя свайму пакліканню і нястомна імкнуліся да святасці. Цябе просім. Молімся за хрысціянаў, якіх пераследуюць за іх рэлігійныя перакананні, каб яны ў цяжкую хвіліну спазналі суцяшэнне укрыжаванага і ўваскрослага Хрыста. Цябе просім. Молімся за вязняў, каб яны імкнуліся жыць у згодзе з Божымі запаведзямі і не гублялі надзеі. Цябе просім. Молімся за нас, тут прысутных, каб мы без нараканняў пераносілі цяжкасці і заўсёды спадзяваліся на Бога. Цябе просім. Прошу Бога Всемогутнага за памерлых, за які складаем эту найсвяцейшую Еўхарыстыю, памерлага Юзафа, Бандаровича, Ванду, Ядвігу, Вацлава. Молимся таксама за памерлых Палітевич, Михаила, Анну, Станислава, Дануту, Тадеуша, Александра, Владимира, Сахара, Александра. Нехай обмытые ў крыві Христа войдут у радости небесного владарства. Тебе просим. Прошу Всемогутнага и милосердного Богу злитоваться над человечеством,
даць Святога Духа тым людзям, ад якіх залежыць спыненне войнаў, каб яны мелі сабе сілы і адвагу учыніць гэта. Малюся за ўсіх людзей несправядліва пакрыўджаных, несправядліва асуджаных. Няхай Бог дасць ім сілы моц вытрываць вось гэтыя выпрабаванні жыцця. Прашу за ўсіх нашых ахвярадаўцаў, дзякую Пану Богу за іх. Няхай Бог благаслаўляе. Цябе просім. За нашыя сем'і малюся і прашу Бога. Прашу, каб было не толькі паразуменне, але ўзаемапаразуменне, гэта вельмі важнае. А ўзаемапаразуменне толькі можа наступіць у веры. То есть прашу веру для сем'яў. Цябе просім. Божа, Ты заклікаеш нас да навяртання і перамены жыцця. Выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб, слухаючы Твайго Сына, мы верна наследавалі Яго ў нашым жыцці, які з Табою жыве і валадарыць праз усе векі вечныя. Сядайце. Благословен Ты, Пане Боже, сусвету, дякуючи Твоїй щодрості, ми отримали хліб плод землі, праця рук людських, ахером Його Тобі, Ти наставлю нас хлібом життя, благословен Ти, Боже, навік. Темницю Ти води і вина дай нам, Боже, Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Просим Тебя, Всемогутный Боже, праз моц этой святой ахвяры отпусти нам наши провины и приведи нас до чистых от грехов до вытоку этой избавенной таямницы. Праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами. Угору серці. Подякуем Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты даеш нам асаблівы час ласкі і аднаўлення, каб мы ачысцілі нашыя сэрцы ад неўпарадкаваных схільнасцяў і сярод зямных справаў, дбалі найперш пра вечнае збаўленне. Таму з анёламі і з усімі святымі мы прославляем Тебе разом с ними, ускликаючи свят. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне, бо пра Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святого Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане.
асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзейсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў неба ўшэсць, і чакаючы Яго другого прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, со святым Юзефом и ее обранником, со святыми апостолами Твоими и славными мучениками, со святыми архангелами Михалом, Рафалом и Габриэлем, святым Казимиром и благословленным отцом нашим Фабияном, и усими святыми про заступництво, яких мы спадзяемся на Твою нестомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поєднання принесе усему свету супокой и избавление. Будь ласкавым ацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугою Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым і Юзефам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваей волі стаіць перад Табою. О, добры Ойче, ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Твае адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваей хвале праз Христа, Пана нашага, праз якого даруеш свет усялякімі добротамі. Праз Христа з Христом і ў Христе, Табе, Боже Ойче, всемогутный у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Просим Отца Небесного, каб отпустил нам грехи и заховал нас от злого. Ойче наш, который есть у небе, святейся имя Твое, прийди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого.
Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго. І будь ласкавы згодна з Тваей волі дарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш, і валадарыш на векі вечныя. Амен. Супакой Пана нехай заўсёды будзе з вамі. Перадайце ближнему знак супакою, супакой з Табою і з Духом Твоим. Ходи сюда. Супакой с Тобою. Это поєднання тіла і крові Пана нашого Ісуса Христа, нехай допоможе нам, приймаючим Його, досягнути життя вічного. Баранку Божий. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў до мяне. У Христе мы маем откупление крывёю Ягону, отпущение правинов поводле богатства ласки Ягоной.
Молимся. Милосердный Боже, принятый сакрамент нагадывая нам переход от старого до нового заповету. Дай просим, каб откинувши старую греховность, мы могли обновиться в святости праз Христа Пана нашего. Амин. Святые Архангеле Михаиле, бережи. Уважаемые, такая просьба маленькая, зусім маленькая просьба. Може, хто ведає, хто у нас тут у Столбцах займається укладкой тротуарной плитки, мне ніяк не могу найти в Жатірово. Треба там немного праці навокал каплицы положить плитку и дорожку. Ось, може, хто тут есть такие, которые могут там 2 дня, я думаю, это только всей праці там, это може, хто есть за оплату, конечно ж. Дапамагчы ў гэтым, можа, хто знаёмыя ёсць, якія могуць. Я ведаю, што все занятыя абсалютна, але гэта, не хацелася б цянуць невядома адкуль з Мінска ці адкуль, можа, ў Столбцах, хто ёсць такія, хто паложыць тротуарную плітку. Гэта, трэба там дарабіць гэтую справу, дарабіць навокал касцёлка гэтага, навокал капліцы, і ўжо каб было завершана. Вось такая просьба. Пан з вамі. Схилите головы на благословление. Пане наш Боже, узглянь ласкаво на слугов своих, якія спадзяюцца на Твою милосердность, и милостиво тули их небесною допомогой. Праз Христа, Пана нашего, нехай благословить вас Бог Всемогутный Отец, и Сын, и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Победь!